Усім привітання! В ефірі черговий виїзний випуск програми «Ідея X». Програми, під час якої ми будемо шукати, промовляти, намацувати білоруську національну ідею. Разом з вами Зміця Лукашук, а шукати і намацувати національну ідею ми будемо разом з вами. І я, до речі, не заігрываю з вами, коли кажу ось менавіта гэтыя слова «разом з вами». Я потлумачу чому. Ведаеце, сапраўдныя пісьменнікі, ну, можа быць, у вочы і не гавораць, але насамрэч я ведаю, што за спіной кажуць, што я падчас сваіх гэтых прэзентацый халтуру. І дзесьці, можа быць, яны сапраўды правы. Чаму? Глядзіце, я зараз ось 2 гады запар ездзіў у межах фестываля інтэлектуальнай кнігі «Прадмова» разам з сапраўднымі пісьменнікамі, дзе мы прэзентавалі у тым ліку свае кнігі. Да прыкладу, у мінулым годзе ось мне было вельмі цікава назіраць за тым, як прэзентуе сваю новую кнігу «Гіена огненная» Владзімір Некляеў. Я просто прадэманструю. У нас з Владзімірам Некляевым так атрымалася, што прэзентацыі ішлі адна за адной у адным залі, вось скажам, а 5-й гадзіне у яго, а потым а 19-й гадзіне у мяне ў гэтым жа залі. Прычым, ну, тут я потым яшчэ, і я назіраў, як Владзімір Некляеў прэзентуе сваю кнігу. Ён на захадзе пазначанай старонцы адкрывае сваю кнігу і пачынае пранізлівым позіркам, гледзячы ў зал, хадзіць і чытаць. Ходзіць, чытае, глядзіць, потым закрывае, кладзе кнігу. І ўвесь зал. Маладзец, Владзімір Пракопавіч! І ён сапраўды маладзец. Справа ў тым, што у любога сапраўднага пісьменніка яго кнігі гэта тое, што ён перажыў. Гэта тыя думкі, ідэі, пачуцці, якія ён уклаў на старонкі сваёй кнігі.